Прывітанне ўсім гледачам і слухачам Еўрарадыё. У нашай студыі Алексей Сапрыкін. У нашай студыі Павел Свердлоў. А гэта значыць, што надышоў час паглядзець, чым там багаты і рады ў беларускім сегменце тик-тока. Таму што гэта праграма, якая так і называецца тик-ток. Або тик-толк. Тик-толк. Ну это, як вы вымаўляеце. Калі вы вымаўляеце, як пішацца, то... Вядома, пра вымаўленне будзе. З вымаўленнем у нас сёння праблемы, сябры, але, спадзяюся, не будзе праблемаў з гумарам. І адкрыцці. Канешне, адкрыцці гатовіць, рыхтуе вам наша праграма. Першае адкрыцці, якім мы з вами падзелімся, гэта як трэба правільна есці. Знаем усім з дзяцінства вафельку. Давайте поглядим. Только не кажите, что я один так робил. Берем вафельки и вот так не один. Можно яшчэ шоколад типа. Там нават кавалчык шоколада, мне здаецца, отвалился. Ну, это сведчыць пра свежасць. А магчыма, наадварот ужо. А можа і наадварот. Зляжаўся там. Але мне здаецца, що так не смачна нават. Не смачна? Я вот што он робіць? Это просто вафелька, это ж комплексны прадукт. Вафелькі. Так є, всю вот так. І... Ведаеш, ёсць людзі, якія любяць саму уласна вафельку, ёсць людзі, якія любяць уласна толькі начынне. Так возьми, набудь уласна начынне і еш. Ну, дзе ты такое набудзеш? Ну, не ведаю. Смешна у краме, можа быць. Я памятаю, ведаеш, як я любіў такія вафелькі макаць у нейкі напой. Альбо, калі кефір, то кефір, альбо... Кефір? Вось такую вафельку? Ну, не такую, можа, такую, хаця б гарбатку, відзьбу. Я такія не вельмі люблю чарнаморскія. Сябры, карцей, харчовыя прывычкі, гэта, канешне, свет небяспечны і дзіўны. Калі вы ели вафельку так, як вось гэты барадаты спадар, ну, напішыце ў каментары, ці, можа быць, яшчэ у вас ёсць нейкія іншыя экзатычныя спосабы. Вось, але я асабіста за тое, каб спажываць прадукты такімі, якімі яны створаныя панам Богам. То бок ты супраць раздзельнага харчавання. Я за натуральнасць. Добре. Паша, а чаму ты ўзгадаў вось у кантэксце вафелек пана Бога? Вось не здарма. Таму што пан Бог, ён паўсюль. Я ўвогуле сябры атэіст. Я в это все не веру. Але калі бачу святара на мінскім трактарным заводзе, і не проста ён там прыйшоў паглядзець на трактары. А працаваць прыйшоў? Не. Чаму? Гэта ягоны... Я думаю, што ў царкве лепш плаціць. Не, я маю на ўвазе, гэта ж выезд у яго. А, у сэнсе ты маеш на ўвазе, ён у камандыроўцы. Так, па все так і ёсць. спецыяльнасці, а не гэтым гайкі круціць. І што святар робіць на мінскім трактарным заводзе, зараз мы з вами таксама паглядзім. Привет, сестры-братья! Сегодня мы находимся на Минском тракторном заводе, где пройдет освещение тракторов и цехов. Для чего, спросите вы? Давай расскажу. Что дает освещение вещей? Так. Это не гарантия от ДТП и не доведемся. страховка от пожара. Почекайте. Не гарантия. Служило для спасения души. Представьте завод, тонны металла и тысячи людей. Освещая его, мы просим Бога благословить этот масштабный труд, защитить рабочих и направить их руки к созиданию. Так и с любой вещью. Але это не гарантия, освещая что ее, мы он приглашаем Бога в докирует, свой да? быт. Это превращает обычный предмет в напоминание о Сколько в быту у вас тракторов? Благодать действует там, где человек сам стремится к добру. Освящение – это не магия, а союз человека с Богом. Освяшчае іншы нейкі святар. Так там шмат. Налетели, гляди, чорная. Завод, слухай. Што я зразумеў за гэтае відэо? Хаця гэта не гарантыя і не страхоўка. Не здаецца, дзеля гэтага як бы такія, што людзі робяць. Працуе. Асвячэнне працуе, дзейнічае, да? Там, дзе людзі самі імкнуцца да нейкіх добрых спраў. Галоўнае, каб пасля гэтай працэдуры трактары мінска трактарнага заводу не пачалі іржавець яшчэ хутчэй. Таму што
святой вадзічкай іх акрапляюць. Ну, канешне, але глядзі, святая вадзічка гэта добры спосаб, каб трактары не гарэлі, прынамсі. Вось бы намаз запрасіць гэтых шаноўных святароў, дзе вырабляюць ужо каторы год аўтобусы, напэўна, пойдуць не праваслаўныя святары, а імамы. Таму што это намаз. Не склалася, карацей. А намтз — это ўжо вот іншая справа. Ну, я-то ўжо сказаў, што я вось гэта ўсё не веру. І вот механізм, які апісаны, да, ён кажа, это не магія, это саюз з Богом. А што такое саюз з Богом? Это не магія нейкая, да? Пра гэта ў эфіры Еўрарадыё распавядзе Павел Севярынец, а мы перайдзем да наступнай часткі нашай праграмы. Окей. Ну, у нас абсалютна розныя тэмы заўжды у праграме, і мы заўжды думаем, як бы іх звязаць адну з адной. І вось я табе скажу. Гэты сюжэт з папярэднім я не ведаю, это было вельмі цяжка. А вось я зараз звяжу. Таму што у аб'екце, які мы будзем разглядаць у наступным відэа, не хапае хіба што іконак. Хіба што. Вот не хапае іконак. Ну што? І святара, які прыйшоў бы, і гэты аб'ект таксама асветліў. Можа, ўжо было, мы не ведаем. Вось, заінтрыгаваў я вас, сябры, што это за аб'ект. Ну, тады давайте глядзець. Подожди, я хоть книжку только закрою. Давай, конечно. Там ёсць нейкія кветкі і вянкі. Ну, як на могілках, у прынцыпе. Король лев, цацачкі, телефон. Папера туалетная там ёсць? Здаецца, вунь ёсць. Папера ёсць, яшчэ запас ёсць, бач, асвяжальнік. Не, крыжык ёсць, глядзі, крыжык, нейкія матылькі. Кулі. І Новы год. Новогоднія. Новы год. Гірлянды. Круглый год. Ну... И телефон, да? Телефон рабочий, кстати. Рабочий. Ну, добра. Слухай, ну это ж мара. Гэта ж мара фактычна савецкага чалавека. Каб ты мог, седзячы в туалете, в самоце, вось, збег ад сваёй сям'і, якая ва ўсёй астатняй кватэры, дзеці галдзяць, жонка нечага патрабуе, цешча ходзіць, там таксама піліць, да? Тут ты зачыніўся ў туалеце і яшчэ мог бы па тэлефоне пагаварыць. Это я распавядаю для тых нашых гледачоў, магчыма, маладзейшых, якія думаюць, што в Савецкім Саюзе неяк кватэры раздавалі, усім здаровыя, і ўсё было ўвогуле. Вядома, гэта туалет мара унутранага мігранта, напэўна. Але, ведаеш... У ім ёсць всё. Усё ёсць. Всё жыццё. Але пытанне такое, ну, вясковы туалет на вуліцы. Ці ёсць там самае галоўнае, што мусіць быць у ім? Святло. Бо калі у цемры, ведаеш, сядзець і ўсё вось это... А там космос. Хараство, гэта бомбкі, гэта шарыкі, гэта кулі, гэта там цацкі, крыж і тэлефон. Ты ведаеш, тэлефон, цікавая рэч, бо шмат людзей ходзіць цяпер у прыбіральню з тэлефонам, але ніхто не размаўляе. Ніхто не все сядзяць і глядзяць TikTok. Глядзяць праграму TikTok на YouTube. Слухай, ну тут уже не буду вылузвацца і нешта звязаць. Гэта... Просто, сябры, галоўная мілата тыдня. Бесспрэчна. Просто, абсалютна. Да? Гэта горад Гомель. Ну і далей глядзім самі. Сябры. Боже, які шчанёк мілы. Ён пра яго клапоціцца, а ён яго ахоўвае. Вось так. Пакуль ён спіць. Ці мужчына, ехаўшы пасля, не памятаю, ці то агарода, ці то працы, ну, на заводзе Леніна МТЗ, магчыма, на Гомсельмашы. Злін. А магчыма, клепал балванкі для расійскіх снарадаў, стаміўся, да? Паша, ну хорошы мужчына. Насамрэч, вось я там чытаў з ім інтэрв'ю, і ён
такі, ну, прынамсі ўражанне пазітыўнае пакідае пасля сябе, як і гэта сабачка, з якім ён едзе. Ведаеш, я вот крыху здзівіўся і спрабаваў шукаць тлумачэнне вось гэтаму відэа, чаму яно так расчуліла людзей. Ну, здавалася б, ну, сабачкі, Сабачкі яны сустракаюцца. Ну, заснуў чалавек. Чаго ў грамадскім транспарце увогуле вы, сябры, за ўсё ваше жыццё не бачылі яшчэ? Да я ўпэўнены, што всякае было. Я недавно бачыў у грамадскім транспарце ў метро чалавек, які спаў на ўсю лаву. Без сабачкі. Без сабачкі і без ботаў. Ёсць розніца. Таму так, розніца была... Вось, але таму, што вот я чаму падумаў, што настолькі часы цяжкія, і весь ты час бегаеш, як вавёрка ў коляках, там неяк крутнуцца, тэмкі нейкія, там, дастаць грошы, там, ад заробку да заробку, да, і навіны, там вайна, там Трамп што-то сказаў яшчэ раз, там Ізраіль. Тут паліва, тут паліва, ну, да, і ты вот прыходзіш в прыбіральню, включаеш тык-ток, а тут мужчына з сабачкам едзе і спіць, трошкі можна і сляза адпачыць ад гэтага жывёльнага свету. Сама сабой у вока лезе сляза. Але ведаеш, памятаеш, як у той рэкламе пра ёгурты? Так, да наступнага сюжэта я перафразую гэтую фразу, што не ўсе сабакі аднолькава карысныя і мілыя. Карысныя для вашага здароўя. Гэта сапраўды так. Вот Жыхар Асіповічаў пабачыў сабаку зусім іншых абставінах, і калі шчыра, вось гэта адна з маіх фобій. Да? Вось, ну, я просто за спойлеру папярэджу, што нічога жахлівага у наступным нашым відэа не адбываецца. Але я думаю, што ведаю, пра што падумаеце вы усе. 21 сакавіка, 8:30 раніцы, Смілавічы, вуліца Палявая. Я іду на работу, і бачыце, каго я сустрэў? Зграя сабак, ці сабачае вяселле. Не ведаю, што тут такое, але ідці каля іх мне страшнавата. Што ў іх у галаве? І вось, бач, пабеглі. Всё, у мяне тут уже паніка. Страшнавата. Ну, вось як малым дзецям і брахаць пачалі. Сабакі не малыя. Не малыя. Зараз наляцяць все на аднаго. Напэўна ж, не ўсе сабакі тут бяздомныя. І за пятку цап. Што б ты зрабіў у такім выпадку? Мне здаецца, што каля такой зграі хадзіць вельмі небяспечна. Малым дзецям і гаспадарам, а на ровары? Сваіх сабак. На ровары это капец. Бедалага, ужо мусіць пагрызена. На ровары паскарайся. І круці педалі. Лайфхак. Пакуль не што дагналі. рабіць, калі вы сталі сведкам такой сітуацыі і вам трэба прайсці, а вам дарогу перагарадзіла такая зграя сабаку? Дулю ў кішэню пакласць. Да. Это адкуль такая прыкмета? Народная. Народная, да? Гэта гарантыя такая ж... Гарантыя... Такая ж, як калі свята расвятляе трактары нават больше. На мінскім трактарным заводзе. Крыцей, сябры, я зразумеў па ходу, што я пераблытаў Асіповіча і Смілавіча. Ну, як бы... Дзе там Асіповіч і Смілавіч? Пераблытаць, конечно, не складана, але ўсё роўна Жыхарам Асіповічу і Смілавічу будзе крыўдна, то выбачаюся перад імі, канешне ж. Але калі вось на гэтую сітуацыю паглядзець з боку такога, ну, іншага, што, ну, слухай, валацужныя сабакі — гэта праблема. Ну да, і недзе на вуліцы, ён кажа, што там... школьнікі ходзяць. Памылка, якую зрабіў аўтар гэтага роліка, ён не згадаў Лукашэнку ў ім. Трэба ж зараз так, калі ты бачыш нейкую праблему, і ці сабак вось валацужных даць, яшчэ што трэба, паважаны Александр Григорьевич, зрабіце што-небудзь з валацужнымі сабакамі ў Смілавічах, бо хадзіць страшна. Бо, напрыклад, я ведаю па досведзе, напрыклад, у паўночных краінах няма валацужных сабакаў, там у заходняй Еўропе няма валацужных сабак. Ведаеш, дзе яшчэ няма валацужных сабак? У паўночнай Карэі. Там... Якраз адтуль днямі вярнуўся Лукашенко, я ўпэўнены, з інструкцыямі. Паша, прыцягнуў за вушы. Просто свеженькія веды свае прымяніць. Ну, так што наступны раз, дарагі друг са Смілавічаў, вызывай Лукашенко адразу.
жывучы у розных куточках свету, мы пачалі забывацца, як выглядае сапраўдны беларускі высокапастаўлены чыноўнік, слуга народа, які заўжды там, дзе ёсць нейкія праблемы, дзе трэба яго дапамога. Так давайте мы вам нагадаем, сябры, давайте поглядим. Чиновник с городу Могилёв. Мы с вами находимся в районе улиц Бетховена и улицы Подгорная. Здесь рядом строится у нас участок внутригородской кольцевой автодороги. Ну вот так у Могилёве выглядают улицы. Непосредственно улица Бетховена и Подгорная. Але какое суседство? Я тут нават скрыжавання якага не бачу. Просто два бульдозера і куча зямлі. Бачыце, як... Таксама вуліца Подгорная. Ну, Подгорная гістарычная назва, пад гарой, вядома. Але Бетховена... Звычайна Подгорная, яна ў цэнтры дзе-небудзь бывала, пад гарой. Тут явна не цэнтр вогуле зусім. А вуліца Бетховена, бачу, гонар сабакі таксама назвалі. Вот ты скажешь. З наших папередніх сюжэтаў. Это ты яшчэ... Алексей, мы мусім працаваць на тое, каб прывязваць да наступнага сюжэту, а не да папярэдняга, ты разумееш? Што ж гэта так недарэчна адбылося? Ну, па меркаванні чыноўніка з горада Могилёва, гэта скрыжаванне. Я хочу сказаць цяпер так. Мы будзем сачыць за гэтым чыноўнікам, за тыкток-аккаунтам гэтае відэа. І хацелі б, ён там паабяцаў, што неўзабаве тут будзе, тут реально будуць вуліцы, карацей, Подгорная і Бетховена, да? Вось паглядзім, як такі сур'ёзны мужчына-чыноўнік умее трымаць сваё слово, можа сам возьме рыдлёўку і сядзе за коўш. У галаву прыходзіць знакамітае відэа пра мост і чыноўнік, які казаў пра тэрміны адкрыцця гэтага моста. Памятаеш? Не. Ну, адкрыем 1 верасня. Потым, значит, 1 верасня пытаць, калі адкрыць мост? Ну, мы ж сказалі, у верасні, у канцы. І ў канцы верасня зноў яго пытаць, калі адкрыць мост? То што вы да мяне прычапіліся з тымі пытаннямі? Ну, калі адкрыем, тады адкрыем. Вы ж сказалі, што верасня адкрыць. Хто сказаў? Я такого не гаварыў. Вось прыкладна так і будзе, я вангую шчыра. Ну, пабачым. Што яшчэ хвалюе людзей у Беларусі, акрамя стану дарог ці бездарожжа, як мы бачылі, вуліца Бетховена? Гэта, конечно, кошты. І узімку кошты вырабляюць сапраўдныя кульбіты, кошты ляцяць у космас, здольныя здзіўляць. Прычым кошты на абсалютна звычайныя нейкія тавары. А калі яшчэ папараўноўваць крыху, то і ўвогуле можна неяк згубіцца. У якой краіне мы жывем? У Беларусі ці ў Белізе? Можа быць, нешта пераблыталі? Давайте поглядим наступное видео. Ну, так я про то ж. Прям какой-то очень сложный выбор. Не знаю, что взять. Ананас по 6,99 или огурец по 8,95, дыню по 7,99 или помидорки по 10,79. Сложный выбор, помогите. Ну... Ось я чаму про Беліз, да? Ананас, калі ласка, танней за огуркі і памідоры. Але, слухай, зрэшты, з ананасаў памідоравы суп не зробіш? А помидор у шампанское не покладешь. Но, вот. Так, пригоженько. Слушайте, выбирайте сами, ну. Ты меня, конечно, шоковал ананасовым супом. Зробишь? Зато можно с ананасом пиццу зробить. Зараз одразу все наши глядачи из Италии выключили, просто ударились головой у мониторы, так в ярости телефона в стенку, пицца с ананасами. No, Пауло, no. Крыце сябры. Дзіўная сітуацыя, калі ананасы і дыні каштуюць даражэй за агуркі і памідоры, але вот такая вот глобалізацыя. Такая глобалізацыя. І зрэшты, у абарону не ведаю каго беларускіх коштаў або сітуацыі скажу, што ні ў Беларусі гэта не толькі беларускі выпадак. Гэта паўсюль такая сітуацыя, што, на жаль, сезонныя фрукты, якія растуць у паўднёвых краінаў, танней прывезці, чым вырасціць
у цяпліцах наши любимые огурчики. Что ты оправдываешь режим? Я не оправдываю режим. Реально оправдываешь режим. Да у любой краіне зараз у Польшчы таксама будуць даражэйшыя памідоры за ананасы. Не слухайте его, сябры. Я вось сказаў, не слухайте, але насамрэч слухайте, да, і я не ведаю, тут слухайте грошы, да, вось такую я могу падабраць анатацыю для наступна нашего відэа. Беларусы і даляры, што нас звязвае, што мы можам вельмі трапна вызначыць, што гэта, нават не гледзячы на іх, нават просто па нейкім шаргатанні, што гэта за намінал. Давайте прям паглядзім. $300. $369 22 цента. Бач, і не просто... І нават яшчэ перавяла. Будет и чувствую запах плесени. Коли у вашей жонки такие же самые. И отчуваю запах плесени. Ну, я не ведаю, это от кого, от чего. Это что, намек на то, что доляры зеленые не просто так, а тому, что... Я думаю, что это намек, что хтосьці заховаў доляры дзесьці ў слоіку, можа быць, у нейкім падвале, склепе. Не ў банку, а ў слоіку. Ну, і вось яны трошечки там сапсаваліся. Ну, это, конечно, трагедыя, калі доляры сапсаваліся. Карацей, нават калі пазбавіць беларуса магчымасці убачыць, ён іх адчуе. І беларуску. На пах, на просто хрумсценне, як яны... Як это сказаць? Люблю хрумсценне даляраў раніцамі, да? А вы? Заўжды мы дадаем у нашу праграму які-небудзь асветніцкі элемент. Ну, моўную хвілін. Як сказаць, што мы, гэта беларусы з тиктока, дадаюць у нашу праграму асветніцкі элемент. І сёння вот мы все подбираем, каб і нам самим было цікаво, потому что мы, конечно, мы что уже опознанные люди по-беларуску размаўляем уже давным-давно, уже 6-я программа TikTok, як размаўляем по-беларуску. Ну, а до гэтага 100 000 праграмаў культурнай сядзібы. Розныя былі у нас, конечно, с Алексеем сторонки ў біяграфіі. І карацей, вось наступная беларуска, я забегу адразу наперад і скажу, што гэта беларуска, тому что вы можете всякое падумаць са старта гэтага яе відэа, як і пра мэты, з якімі на гэта відэа записываецца. Карацей, беларуска дадала нам крыху асветы. Так, і да таго ж вы можете, вось я ўжо забегу наперад, таксама сябе праверыць. Белорусы на белорусском разговаривают с русским акцентом. Хотите, докажу? Тогда прочитайте вслух эти слова. Если вы читаете «сшить», «сшиток», «езжу» и «сжать», то я вас поздравляю, у вас русский акцент в белорусских словах. Так я нешта не разумею. У сэнсе беларусы размаўляюць з рускім акцэнтам. Да беларусы не размаўляюць, беларусы кажуць «шиток», «шить». Хто размаўляе па-беларуску, калі кажа «сшиток»? Ну, кажуць. «Сшиток»? Так. Да ну, «сшить». «Езджу». Хто кажа «езджу»? Не, ну, сябры, не ведаю. Калі вот вы кажаце, то... Ну, кажуць «снег». Кажуць? Ну, снег – это іншае. Ну, кажуць агульны. Кажуць? Агульны? Я чуў такое. Вымаўляюць мяккую літару «ч». Вымаўляюць? Вымаўляюць. Это такая гарадская інтэлігенцкая беларуская мова з мяккай літарай «ч». Ну, а тут, слухай, увогуле, ну, напісана ж, нас же вучылі ў школе. Памаранчевы. Типа вось такого, нас же вучылі, Паша, ў школе. Беларуская мова вельмі проста, бо там як чуецца, так і пішацца. Таму яны напісана ў іх. Сшиток. С-ш-и-т-а. І я буду вымаўляць сшиток. Напісана С-Н-Е-Г. Буду вымаўляць снег. Ну, але... Лухта, бачыце? Лухта. Не хапае
табе мякка знака пасля літары Не так, вядома. да? Слухайте, ніхто мы зараз выехалі з Беларусі, ніхто не прымушае нас Сашытка, то што рабіць будзем все ж таки трэба запомніць, мне здаецца. А ёсць яшчэ больш цяжкія выпадкі, напрыклад, нарэшце там увогуле няма літары С няма ШЦ, да, а вымаўляецца нарэшце вот нарэшце пакрысе на расе. Сябры, карацей, што мне вось пасля гэта відэа, што размаўляць па-беларуску гэта непроста, гэта цяжкая праца размаўляць па-беларуску правільна, але гэта мэта, для якой трэба імкнуцца, а размаўляць па-беларуску можна як заўгодна. Галоўнае гэта размаўляць па-беларуску, каб наша мова гучала. І рабіць памылкі таксама трэба. Это жыццё. Ну і зараз сюрпрыз мы адмыслова падрыхтавалі, але не для цябе, Алексей, а да гераіні, да спікеркі, аўтаркі папярэдняга відэа, наколькі ўсё ж такі розным можа быць беларускае вымаўленне на беларускай мове. І дыялекты. У наступным роліку прямо сутыкаюцца два сусветы. Гэта акадэмічнае, абсалютна правільнае вымаўленне ад, я не ведаю, гэта журналіст ці этнограф, да, вось хто гэта, ну, але меркуючы па камеры ўсё ж такі журналіст, і жыхаркі Лобчы у Лунінецкім раёне Брэсцкай вобласці. Палесе, але вот я гляжу, тут АГ напісана, да, гэта же аграгарадок. Гэта значыць, што ўжо зроблены запіс у часы аграгарадкоў. Не, гэта я думаю, што зараз гэта аграгарадок, а запіс зроблены у 1991 годзе, то бок запісу 35 гадоў. А дзе раней збіраліся? Успомніце, калі ласка. Раней? Мы раней збіралися, знаєте, раніше жили люди. І підлоги не було в хаті, а ями такі є. І скрипка. А в скрипці з ниток струни. Хейтери скажуть, що це українська мова. І от знайдеться такі, рипу-рипу, а ми і давай. От подруга. Где? У мого батька в хаті. А у батьки була велика хата? Невеличка. А ми 4 були, вони 2 мати і батько. Але прийдуть да збудять матеру да батька, да лямпу принесуть, день кугоню візьмуть ту лямпу, да карасини налють, да повісять, да цілу ніч гуляють. А потім построїли, як раніше казали, не клуб, а ревізія, то вроді при Польщі була. Така вроді пожарна, ну клуб, так, конець клуба було. От там. А як праздник больший, то збираються туди і наймають гармоніста. Тоді вже всі складаються, хто хоче танцювати, тоді плати гроші. То пустять тебе туди. А якщо не за гроші, то так, то ні. Ну, не, все зрозуміло, здається. Абсолютно, тому що це білоруська мова. Можна шмат, як ти правильно кажеш, спрачацца, але спрачацца тут няма пра што. І вымаўленне, конечно ж, шыкоўна. Люблю такія вось. Так, сапраўды, як відосы. Бальзам на душу, вось гэта... Алей на вушы. Ці алей. Бальзам на душу і алей на вушу. Ну, галоўнае, Алексей, каб не макароны на вушы, каб не локшыну на вушы, а такога ў нашай праграме і ўволенай Еўрарадыё ніколі не адбудзецца. А вось у сённяшнім свеце адбудзецца вельмі так і багата. Таму глядзіце Еўрарадыё, глядзіце TikTok, а мы, Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў, развітваемся з вами на сёння. Да нейкага наступнага разу. Да пабачэння.